Так, усім вітаночки, хлопчики і дзяўчынкі. Сёння, я спадзяюся, мы будзем скончваць з гэтым мастерпісам Hollow Knight. Учора мы змагаліся з майстрам трупы з Грэмам. Вось, а сёння мы будзем глядзець на апошні шар амулет і таксама будзем глядзець, што такое пантэон, як ён выглядае і што там нават ці будзем мы там змагацца ці не. Зараз я зраблю апошнія налады і будзем пачынаць. Так. Всім яшчэ раз вітаночкі. І такім чынам, сёння застаўся апошні амулет, а нават не апошні, яшчэ таксама можна паспрабаваць набыць пагео, каб нам трансфарміравалі гэтыя амулеты у працяглыя. Але там трэба мне таксама, я памятаю, што 9000 гео, і не ведаю, колькі патрэбіцца грошай на трэці. А мы зараз пойдзем па апошні амулет, які трэба знайсці. Гэта, мне здаецца, у лакацыі бездна ёсць дзівер, дзе можа она адчыніцца з дапамогай блакітных масак, так, блакітных жыццяў і гэтак далей. Я пакуль праберу туды дзіця Грэма, я не ведаю, што ці патрэбна нам ці не патрэбна нам. Вот так прыгожа яно тут знікла. Гэта кароль кашмару, з якім мы ўчора бадзяліся вельмі доўга, але ж ён нам мы здолелі яго прайсці. Скажоная здань чырвонага полымя, так. І зараз давайте паглядзім на мапу, куды нам трэба крочыць. Здаецца, ў бездну. Бездань гэтую нашу. І да месца, дзе бліжэй ёсць лаўка, гэта старадаўняя ўпадзіна. Таму мы будзем крочыць у той бок. Ну што, не будзем трываць час і едзем да нашага. Што гэта у нас? Это схаваная станцыя. Трэба было компас начапіць. Я ще пам'ятаю так дорогу, куди нам треба пройти.
Мы ідзем зараз да лаўцы, там прысядзем, і як я разумею, каб адчыніць тую браму, мы павінны начапіць на сябе 2 амулеты сіняга колеру, якія мы ўжо знайшлі. Так, яшчэ далей. І гэта дазволіць нам адчыніць тую браму, так? Давайте паспрабуем тады іх начапіць. Адзін, а ён нам дае 2 адзінкі з гэтага нашага. І благословення Джонні, якое дае дадаткова, ператворюе ўсё наша жыцце у блакітныя масачкі. Гэта так, гэта уводныя гэтыя жыцці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Здаецца, 15 павінна хапіць. А што калі яшчэ дадаць, напрыклад, нязломнае сердце, павялічае, яно яшчэ больш дадае. Ну, хай будзе тады. Дакладна, каб больш, каб мы разумелі, сколькі там патрэбна. І яшчэ ёсць 3 адзінкі, якія можна таксама спалучыць, дадаць якісь здольнасці. Напрыклад, мне вельмі падабаецца востры цень. І можна было б таксама ўзяць на пашкоджанню, але ж калі у нас гэтыя водныя жыцці, тады гэтым не мае ніякага сэнсу. Ну, напрыклад, можа... ну гэта таксама, калі мы канцэнтрацыю робім. Будем смярдзець. Так, смярдзець, што яшчэ ёсць. А можа ўзяць трывалае цела, каб не смярдзець, каб можна было б далей крочыць. І такім чынам... не, можа компас узяць усё ж такі. Давайте мы возьмем компас, бо я не ведаю, што там увогуле будзе адбывацца. 2000 у нас 331 гео. Калі скончым з тым, што знойдзем апошні амулет, мы будзем тады шукаць грошы на тое, каб замяніць, пайсці да мадам, якая ясі гэты амулет і выдае нам не часовыя, а паўнавартасныя гэтыя амулеты без таго ж, каб яны былі пашкоджаны, так? Маглі бы быць пашкоджаны. І разбуральны, так. Нам зараз куды? Нам зараз у левы закуточак, сюды. Хутка десант адбыўся, і вось што тут. Ён загараецца і падлічвае, колькі трэба жыццяў, каб прайсці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, мне здаецца, так? Так, яно падлічыла, і вось брамы гэтыя адчыніліся. Ці будзе гэта пра тое, што мы не можам аднавіць гэтае наша жыццё? І што тут мы бачым? Мы бачым, што шмат шыпоў тут зроблена. Праз агеньчыкі, мне здаецца, мы можам прайсці. Гэта дакладна маленькі якийсь платформінг. Так. Униз можна прайсці. Мне ўжо тэлепартнулі ў гэты униз. Пачакайце, жыццё, оно не... 7, 8, 9, 10, 12, я ж болей чым за 13 уже пайшоў, не? Так, а як тут? Мне трэба было той закуточки сісці. Ау. Так, не зразумела, як тут.
Во. Сюди ми зайшли, куди далі? Здається, що вниз, а може лепі ось тут? Ага. Тут два шляхи есть. Так, мені здається, не треба було брати гэты довгий деш, може тут праз не довгий, а так, это прості ці складані. Усё ж таки так. Чому там зробили? А, тому що там можна пройти утенька, а чому? А, калі ти адабраў не той шлях, тады тут зрабілі хутенькі такое выйсце, і што? Вось мы тут ядро жывакрыві. І всё, это... А, і всё зачынена. Ну всё было, каб рабіць гэты каротенькі квест, мне здавалася, што тут будзе штосьці больш цікавае на ўзроўні майстра Грыма. Ядро жывакрыві. Вмяшчае жывое ядро, якое сочыцца каштоўнасцю жывакрывёю. Адпачнуўшы, уладальнік атрымае пакрыццё жывакрыві, якая абароніць ад вялікай колькасці шкоды. І нават гэта не 4 адзінкі, а 3. Было паглядзець цікава, што гэта увогуле азначае. Увогуле, які сэнс у гэтым? Так, зараз нам патрэбна вярнуцца дамоў. А у нас ёсць, можа, добры тэлепорт зараз. Паглядзім, дзе мы апынемся ў зеленых шляхах, так. Мапу намалявалі. А што ты мапу малюеш? Я-то быў там за куточку, так, брамы адчыніліся. Але ж мы што даже не сможам. Не маем магчымасці яшчэ раз патрапіць. А, ну вось, такі вось шлях там хуткі намалявалі. І зараз што? Што гэта за амулет такі? А, ён дае не 2, а амаль што 6 дадатковых, так? Адзінак. І дае магчымасць лікавацца ўсё ж такі. Атрымае пакрыццё жывакрыві ад абаронцы ад невялікай колькасці шкоды, а гэта ад вялікай колькасці шкоды. Всё, зразумела. І зараз, што зараз мы можам зрабіць? Зараз мы можам прайсці ў лакацыю. Нам падказалі, што можна здабываць гео шмат дзесь у гарадскіх складах. Прапановаў туды прайсці, і нам мы павінны зрабіць, набыць, здаецца, я не ведаю сколькі, 15 000 гео, каб нам хапіла і на 9 000, і на другі амулет, каб яго ўжо тут эту всю калекцыю скончыць. Тады было бы добра, напрыклад, узяць штосьці з хуткіх пашкоджанняў. Напрыклад, вось так, вось так. Набываць душу, напрыклад. Да, і не ведаю, што яшчэ тут можна. А, можна было Грэма гэтага чапіць. Але ён такі, мне здаецца, незручны.
Не вельмі моцная атака, але ж і нават і рэндж у него невялікі. Я б з гэтым увогуле не карыстаўся бы у асноўнай гульне. А мы пойдем у закуточак. Мне здаецца, мне казалі, вось тут ёсць гэтае месца, дзе можна шмат гео нафарміць. Бо ўсё наша гео мы згубілі. Так, а гэта што? Гэта шлях. А, гэта я ў гарадскіх складах там апынуўся, так? А, я не туды тэлепорт зрабіў. О, не тэлепорт, а не туды мы увогуле прыехалі. Нам трэба... на станцию короля. На станцию короля, каб хутчэй дайсці. Так, станция короля. Позвонили в колокольчик. На счастье, так, как счастье. Так, и крочим. Крочим. Хотел пролететь праз яго. Так нам не ўніз патрэбна, нам патрэбна у верхні. Верхні бок. Так, пайшлі. Трэба будзе дакладна яшчэ начапіць на збор гэтага гео. Светляшкоў, каб яны гэта ўсё збіралі. А шо, вы не проціскаетесь, так? Ну всё, будьте там. Я пайшоў адзін. Ось зноў так. Где тое месца? Мы падняліся на ліфце. Шэўшай. Там ліфт зачынены. Так, усіх тут раз'юшчылі. Які ж бок нам тут пройсці? Не ў гэты бок? Там нават зачынена. А я не бачу нават шлях. Компас мы таксама не навесілі, так? А, ну ось гэты указальнік, куди ісці нам.
як калі мне казалі, што гэта в гэтым месцы тады гэта не ў гэтым месцы я прыйшоў, не ў той закуточак, трэба ісці гэта дах гэтага помніка, трэба праз мост праходзіць. Тут так? Не? Не, тут мост, яшчэ ніжэй. Трэба было чапляць гэты компас. Ось тут. Ось там десь унізе ёсць лаўца, але ж тут трэба таксама праверыць, насколькі ж шмат тут можна нафарміць. Можа гэта пра гэтае месца. Казаў спадар Кадалус. А ось тут таксама ёсць. Зараз паглядзім. Так. На збор. Песня вучняў. Песня вучняў. Тогда гэту песню вучняў прыбярэм, возьмем вось. Так і глядзім. Я не пойду, сколько было. Але тут довго як-то з ним биться, 50. Ну 50 есть. Еще 50. Тут докладом, мне здаецца, болей можна знайсці. Можна яшчэ падымацца, так? Ці ў гэтым закутку яшчэ набываць. Ну, ось тут таким чынам бадзяцца, колькі было. Тут более, я памятаю, что было 2400 с чымсьці. Можно еще вышэй тут зайсці. А, ну гэта забіваюсь тут. Так, яшчэ раз тады. Великого треба магії забівати, туди буде худший. Можна собі, мабуть, цвік якийсь, каб магію гэту фарміць. Ці може хуткі слэш. Так, дакладна можна гэта прыбраць. Вонючку хай будзе. 2 засталося у нас. Было бы 3, можна было б узмацніцца магіяй. Можна так само, наприклад, лові душа додати. Каб душу набивати, каб, наприклад, ось спробувати хутенько забивати великого.
Выходим, збираем. Ну, мне здається, тут худшее, чем там, где был фармил по 120, тут докладно болей можна отримати. Пойдем виходить. Три тисячі. Ну, зараз ось 3000 є. Ми можемо цілком поглядіти, скільки за гэтый круг ми зможемо зібрати. Так, уже амаль 150. Там. Може 150 тут, аби не загинути ще. Ну, по 300 будет, так? Докладно, коли все збирать. А, мы же можем еще себе ж гэты додать. А не можем. Блин, было бы добро, конечно. Ну, тоді 9000 зараз накопим и вернемся, може, каб астатні гроші тут накопить. Хутенько, не треба було здавати гэты амулет той жанчині, каб яна його, ми могли його вернуть. Тоді б яшчэ болей тут можна було з гэтым процентиком ще гэта робить. Сьогодні у нас фармний день. І тоді, коли нафармимо усі ці гроші, змінимо, отримаємо цю всю повну колекцію, пойдемо тоді, отримаємо благословення і поглядимо на пантеон, що він собі представляє, виявляє. Як він виглядає цілком. Этот час спотребится таким чином. Мы тут бодяемся к этой всей нашей команды ордой поплечников.
Збираем дань. Так, і нам ще 5000 потрібно. А нема у мене ніяких древностей додаткових, я не збирав, я вже все продав, так? Ось древності треба було заховувати на такі випадки до кінця гульні, коли тобі не спотребуються гэты всі гроші. Гэты всі патерки. Ще існості дають на телепорти. Навого ж там. Так, 4300. Сбор податков. Отбывается. Ну вернись. Дай пройти. И покуль запынивают меня более вот эти вот самые великие мобы. Ну, 3 круги робиш, які гэта по часі цікаво займаю. И у тебя есть 1000. Один круг може займати 1 хвилину, таким чином 3 хвилини гэта 3 круги, і за амаль что 10 хвилин у нас атрымліваецца здабыць 1000 евро, так? 1000 евро за 10 хвилин, нам патрэбна яшчэ сколькі? Яшчэ 4. Яшчэ 4, гэта амаль што 40 гадзін. Ну, будзем, можа, хутчэй. Можа, будзе паўгадзіны. То есть на гэта ўсё паўгадзіны мы будзем этим всем займацца. Калі я подлічыў, а яшчэ калі б не забівалі, так. Можа, грэма гэтага прыбраць дакладна.
взять хуткі цвік. Узять хуткі цвік. І што яшчэ можна ўзяць? Можна взять, напрыклад, хутка ісці вось тут. Ну просто ісці і рубаць, колькі ты б'еш. Ты мне забіраеш 2 адзінкі, калі я просто іду і рубаю. Павінна... А, ты яшчэ 2 даеш? Ваша 1. Так, ну схема пакуль працуе, але ж тады было лепей, мне здаецца, з Грэмам. Заставалася ж болей шмат гэтага здароўя. Будзем выходзіць тады, будзем выходзіць. Думаю, будзе хутчэй. Але гэта не хутчэй. Ну там выбухнув, але ж я зваліўся ўніз, таму пацерак не атрымаў. Ну цікава было паглядзець яшчэ ось з гэтым амулетам з Гео, наколькі яно яшчэ узмацняе здабычу гэтага Гео. Здавалося, што можна крохкая сіла там ёсць. Мне было б цікава, калі наколькі моцна становіцца гэты удар цвіком, калі яшчэ крохкую сілу гэтую дадаць. Можна было б тады і з майстрам гры можа не так доўга бадзяцца. Такім чынам, калі б у нас Гео гэта засталося, тады было б прасцей, хутчэй і
цікавей. Там 2 адзінкі засталося у мяне. А вы нават 4 гэтых удара не забілі. Так ён що мацней стаў. Есть также цікавае место там, дзе нават 3 или 4 гэтых вялікіх ходзяць і бродзяць па лакацыі унізе каля станцыі караля, калі ісці ў левы бок. Можна было б таксама паглядзець, яны з іх, калі сколькі з іх падаюць, калі 50, тады гэта таксама будзе амаль што 200 з рана, але ж там далёка лаўка, мне здаецца. Сколькі з цябе падае? 50, так? Ну яшчэ з узмацненнем, то можа там таксама было б 300, але ж можна было б гэта хутчэй рабіць. Можна было нават не ісці, ось паспрабаваць здабыць благаславенне, каб сядаць і атрымліваць усю душу зноў. І наўпрост тады магія ісці, моцна праходзіць і гэта далей. Ну ўсё гэта такім чынам ўсё так атрымалася, што мы тут не падумалі аб гэтым. Зараз вось бачна, што можна было гэта паскорыць. Ой, я нават зваліўся. Почнемо тоді спочатку. Такое хутке переміщення знову. Тебе забивають, і ти опиняєшся хутко на лавці і знову можеш вести уран. Так було задумано. Було б узмацнення, так можна було і хутчэй праходзіць тады. Калі было б узмацненне. Можна його начапіць, мне здаецца, не? Зараз паспрабуем. Мы ж ўсё роўна не будзем так часта паміраць. Можа, меней будзем атрымліваць пашкоды, а каб гэта начапіць, што мы павінны тады знесці? Хуткі цвік застаецца, спрытнюху можна свісці. Можа, вось гэтыя две здольнасці таксама, 3 ячэйкі на... Лет крохі павялічвае шкоду, яку наносіць цвіком, узмацняе ўладальніка. Ну-ка. Ну що, давай поглядим, наколькі ти тут з узмацненнем. Ну, накладно узмацняем. На великих. О, нават і так ти, калі б'єш, по одному удару трапляе по ворогам, яны нават паміраюць, ну, про маленькі мы кажем. А про вялікага таксама ён робіць гэта ўсё хутчэй. Так, ну не трэба мне забіваць самулетам. Не падыходзь.
Так, ну у нас амаль что уже 9000. Уявляю себе, калі б я про гэта ведаў у пачаткі бойкі з Грэмам, можна было б таксама узмацніцца, было файна. Там хутчэй, можа быць, гэтыя хвалі праходзілі. Все праз один удар, так. Ще раз. Ну, так само треба, мені здається, не 9000, а 9800, тому що 800 дає на благословення. Коли ми зараз амулет гэты себе вернем, у нас буде повний гэты сет. Тому все равно 2 удары потрібно, щоб він помер. Так, уже 7000. Треба включати режим ніндзя. Так, ну засталося таким чином 1, 2, 3, 4, 5. 5 гэтых практикувань, ну, а може бути і 4. А, ні, там же ще потрібно на 800. Ну, трохи более. 5 чи 6. Когда я ще вонюшку прибрав, можна було б її все ж таки підтримати. Ні, ой, що за амулетом вести. Ой,
Такі ўжо ён. Яшчэ колькі ён стоіць гэты амулет, я ўжо не памятаю. А, ён же там чыніць. Ён будзе чыніць за 250. Мы улетели на грошы. Улетели на пацеркі. Чаму могла пачыніць вось гэты амулет першым? Мне здаецца, залічыцца ли тое, што у нас амулет, які зламаны, але ён трымае адзінку ў нашым інвентары, калі мы будзем трымаць благаславенне. Вось гэта цікавае пытанне. Зараз паглядзім, калі забярем свае пацеркі на 10 тысяч амаль. Так зноў ты. Ты мне ўсё сапсаваў, всю гульню. Навошта сюды поставілі? На 50. Я так само бью на 1. Я нічто не зрозумів з гэтым амулетом. Ну-ка. 1. Ну тут по одному. Тут было, мне здаецца, 1 так само. Але на вороге большом 2. Тут махач. Замахались. А, ось на гэтых было по одному. Амулет дараваў такую здольнасць хутка забіваць. Так. Забіліся. 8 тысяч. Ну гэта непрыемны чел. А, ну у меня згубіўся амулет. Да давайте змацняць другим чынам. Не забивай, только не трэба, так. Чырвоны флаг, вертаемся тут нават. Машу не забили, а грош-то нема. Каб сябе адчуваць у бяспецы, трэба пайсці, можа забраць гэтую чорную душу, а то я сябе ведаю, што это можа не вельмі прыемна для нас кончыцца. А ты дзе? А, вось я ўжо перапалохаўся тут. Думаю, што гэта. Дзесь я штосьці забыўся. Ну мы на 10 ідзем. Ідзем на 10, каб нам хапіла яшчэ на ремонт амулету і хапіла на благословение гэтай нашай мадамы, так?
Это я пригожа протиснувся. Сядаем, вертаемся. Так, відбувся якийсь там мес. Так, у нас 8800 і ще, здається, 3 чи 4 рази ми так пройдемо. Научился затискать там сверху. Как худшее проходить. 9099. 9099, это шмат. Але нам треба 10 тисяч. Так, відбувся рейд. Дід Максим, вітаночки усім, хто прийшов. Як ви маєтесь? Сьогодні п'ятниця, усіх віншую з гэтим днем. Хтось скоро буде відмічати дзяди, хтось Хэллоуін. Пошивайте, дарите каву, гарбату, сядайте, будемо. Вітання рицарам. Вітання тим, хто б'ється, і тим, хто у тилу поставляє саплаї усім тим воярам, які зараз змагаються і набувають так само геохулу навіть. Каб кратенько вам розповісти, чим ми тут займаємося. Ми вчора майже що увесь денок посвятили бойки з майстром трупи Гримом, так? Грим. Король Кошмара, хто це? Грим. Ось, з королем Кошмара. І нам удалося з ним все ж таки перемогти його. І сьогодні ми забрали вже апошній амулет з синьої брами і жадаємо пайсці атрымаць благословение з мадам, якая нам шмат амулетаў прадала, і таксама ячэек пад гэтыя амулеты.
і можа завершыць гэтыя нашы прыгоды па Hollow Knight, каб паглядзець, што сябе ўяўляе гэты пантэон. Вось. Такі план у нас на сёння. А ўвечары, мне здаецца, усе мы будзем сядзець, насалоджвацца, глядзець, а можа хтосьці насалоджвацца, чакаць госцікі тых, хто будзе прыходзіць за цукеркамі. Ці таксама ісці па гэтыя цукеркі у сваіх прыгожых, набытых, зробленых ручна, можа быць, собственнаручна, касцюмах і гэтак далей. Так, вітаю зноў, добрага настрою, дзякуй дзед Максім, дзякуй вялікі. Настрой цудоўны, аб'еўся сёння гэтымі цукеркамі, які набыў для дзяцей, якія будуць прыходзіць. Не падумаў праз них, што там ёсць такая цукерка, як вішенка, і яна з лікёрам. Ось. Колькі у нас 9700 ужо. Вот ты псина сутулая. Собака шалёный. Ну, зараз яшчэ, мне здаецца, адзін апошні абход мы зробім і будзем ляцець да гэтай нашай майстарыцы, якая з'ела ўсе нашыя гэтыя амулеты. Не ўсе, а, мне здаецца, ўжо другі. І адчуванне пасля перамогі над Грымам, здаецца, што выдатнае, што ўсё ж такі, ну, гэта была цікавая бойка, мне здаецца, у ўсім Hollow Knight, якая трывала па часе і па рэсурсах з гэтым. І мне спадабалася тое, што ўсё ж такі інтэлектуальна можна было паглядзець, зрабіць для сябе сетап, які падыходзіць да цябе, і зразумець, што, ну, мы ўжо як-то там ужо бойка свялася к таму, як моцна ты будзеш трываць вось гэтыя мувсеты, так, якія там засталіся, каб засталося толькі трываць, вось, і ўсё націскаць як трэба, і такім чынам ужо стала легчэй праходзіць. Цікава было вот рабіць вот гэты білд сябе, эксперыментаваць з гэтым і вырашыць для сябе, як тебе болей прасцей прайсці. Вось у меня адбылося тое, што вось я гэтых маленькіх рыцараў выкарыстоўваю, таму што мне не было зручна, напрыклад, душу выкарыстоўваць і кідаць яе ў якісь там момант. Я тады трапляў пад, ну, на мікрасекунды я не бачыў гэтых моваў ворага, і гэта было цікава. І яшчэ цікава, што, ну, нават у нас вчора былі гэтыя тэхнічныя ішы потому што я гуляў на ТВ, і тут ёсць некая маленькая затрымка, але гэта мне не перашкаджала з другімі ворагамі. Можа, гэта быў дзень такі з магнітнымі гэтымі ўсімі на сонцы хвалямі. Вось, так я таму яшчэ гуляў на болей злажаным гэтым экране кампуктара свайго, каб
Ну, я разумеў, чтобы не было гэтых маленькіх лагаў. Вось так было зусім прыемна гэта все праходзіць. Вось, а так мы яшчэ калі вось зараз бадзяемся, мы зразумелі, што можна было таксама ўзмацніцца, калі Гео засталося, мы маглі шмат яго здаць гэтай дзяўчыне, якая паглынае і робіць іх, мне здаецца, неразбуральнымі. Гэтыя амулеты. Можна было б таксама, каб з Грэмом, калі мы біліся, паскорыць бойку праз тое, што ёсць гэты амулет крохкае сэрца, які таксама ўзмацняе слік. Вось, і можна было б тады нават яшчэ хутчэй хвалі гэтыя прахадзіць, але ж і так было цікава, што ўсё ж такі дзень адбыўся не дарма, і вось мы атрымалі асалоду. У Сілксонгу, мне здаецца, мы атрымлівалі асалоду на такім таксама всякіх ворагах складаных. Это быў, мне здаецца, першы грэх і, здаецца, апошні гэты Лейс, бітва з Лейс, дачкой гэтай маткі Шоўку. Вось, ну гэта на тым же самым узроўні. Таму цікава, асалода прыслі гэта засталася нават дагэтуль у мяне. Ось, а мы тады набілі, тады 10 тысяч гэтых Гео вярнуліся сябе, і тады вяртаемся, каб нам аддалі амулет. Мы прыйшлі, взялі благословение, таксама мы один амулет таксама разбілі, на яго патрэба будзе пачыніць. Так, пафіксіць наш амулет нам тады патрэбна ў Грязьмут. Так, куди нам зараз у шатер, так? Зноў ты, якая ж сквапнасць да падарунка, міленькі небарачка, давай сваё Гео, я дам табе твой падарунак. Заглынае, а потым нам вяртае, так? Ну, 9 тысяч. Так, нязломная сквапнасць. Ад яго ўладальнік будзе знаходзіць больш Гео. Ось, і нам бы, ось, калі мы тады бадзяліся, ось гэты амулет добра бы дапамог больш Гео это сабраць. Таго ўладальнік будзе знаходзіць больш Гео па паражэнні ворага. І цяпер зараз цікава, ці дадуць нам благословение, калі у нас один амулет это зламаны. Зараз спусцімся, паглядзім. Це можна было там таксама хуткае перамяшчэнне гэта здзейсніць, каб ніжэй спусціцца, але ж будем так бегчы. Гэта не той закуток, трэба ўніз ісці. І яшчэ ўніз. Як з гэтымі амулетамі разбярэмся і атрымаем поўны сет, які ведаем. Далей можна будзе паглядзець на пантэон, але я не ўпэўнены, што мы там будзем... А, тут есть, это вось праз гэты. Мы там будзем шмат
Біцца з чимсьці, я не ведаю, што увогуле там у нас будзе якім-то чынам гэтыя все рэчы рабіць. Па бойках ці не па бойках, там можа якісь-то дадатковыя чэлленджы будуць, так. Мы паглядзім, што такое пантэон сёння. Будзе смешна, калі гэта не залічыцца. А не, нават калі амулет разламаны, тады ўсё роўна можна атрымаць гэтае маё благаславенне. Вось так, трымай. Радасць мая, благаславенне для цябе, ты сапраўды заслугоўваеш яго за празмерную фінансавую падтрымку ад ашаламляльнае хараство, так? Все, трымалі пацалунак, нам вельмі прыемна, аж настрой узняўся. Благаславенне сялюбры, дар ад амулетніцы сялюбры, за благаславенным ідуць любоў ды прыгажвасць атрымана. Ну все, гэта все для вас, для гледачоў. Але, спадзяюся, майго благаславення дасць табе ўсё, чаго не пажадаеш. Не бойся, заходзіць яшчэ булачка. Ну все, прыемна. Самым прыемны NPC ў гэтай гульні. Як нечакана і прыемна, ну. Можна з сабой яшчэ пагутарыць? Бацюхны, мацюхны. Усё да апошняга амулетіка скуплена, якую ж цудоўную і кідкую калекцыю ты цяпер маеш. Ты нават яшчэ прывабнейшы жук, у усім такім прыгожым, яркім. Так, ну все, нам все гэтыя кампліменты да нас усыпала. Я і не маю больш што прапанаваць, але ты мусіш вяртацца, наведваць мяне час ад часу, небось усю вёску зайздрасць бярэ. Такая удалая асоба ўсё не ведае, наведвае маю краму. Так, ну все ўжо. Пачырванелі як памідорчык. Так, ну гэта таксама ўсё, што яна ўжо паўтараюць гэтыя ўсе сказы, словы. А нам тады што гэта дае? А дзе моё гэтае? Не будзе душа? А, вось, все, пагнаў. Працуе. Калі адпачываем на лаўцы, тады нам душа вяртаецца поўнасцю, так? Патроху. І такім чынам мы ідзем куды? Зараз ідзем чаніць крохкую сілу, так? А як мы можам пайсці гэта хутка пачыніць? Можем пройсці, так, надо пройсці праз ніз гэтых ростаней. Я не памятаю, там уже зачынена праз хваробу гэтую. Так, хлопчык, які выбухае. Колькі ты зараз маеш адсоткаў праходжання? А я нават не ведаю. Колькі, а можем зараз, здаецца, да лаўцы дайти, паглядзець, сколькі там зараз. Ну, было 103, але гэта да бойкі з Грэмам. Зараз можна будзе, як да лаўцы дайдзем, паглядзець, сколькі тых адсоткаў зараз мы маем. Так, а мы павінны куды ісці? Ой, нам не ўніз патрэбна, нам трэба было прайсці так праз горад слёз. Мы зможам пускі зайсці? Мне здаецца, што не. А, можна спусціцца і ў левы закуток пайсці, так? Там, дзе паказваюць твои скілы, можна паглядзець, так? Зараз спусцімся, паглядзім. Ці ёсць там гэты адсотак? Можа, просто я щось не побачив. А, ось унізе є. Проходження на 108%. Мені здається, там уже пантеон, мені здається, додає. А може не пантеон. А, що тут зачинено?
Чорт. Яшчэ грибныя пусткі можна яшчэ ніжэй прайсці. Ну все, застався толькі пантэон. Угу. Ну пантэон, мне здаецца, гэта для ўжо для гэтых для Бруса Лі і Арнольда. Зараз тут заблукаю, і до грибних пусток так і не дойду. А, ну ось грибні пустки. Гора слёз. А, гэта тое месца, дзе трэба адбегчы. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Сюди завсёды прыемна вяртацца, таму што тут музыка, яна такая болей вясёлая. Раю паспрабаваць першыя два простыя, трэці трошки складаны, чацвёрты дастаткова складаны і пяты ўжо жэрсць. Чорт. Чаму там не ўсе лёгкія? Не зрабілі бы ўжо проста на адпачынак. Мне здаецца, гэта таксама частка DLC, якая для тых, хто чакае гэтыя чэленджы. Так. Мы зараз збегаем, як-то пафіксім фіксікамі наш амулет апошні. Паглядзім, сколькі трэба гео, назбіраем гео, зробім гэты сет з амулета і тады да пантэона пакрочым. Так. Колькі тебе патрэбна, каб ты мне пачыніў? Пах у тебе такі, ну так, тут есть такая, наколь майго спардзюжа гэта амулета вельмі смачны. По-добраму гэта, што дзелішся такім пахам, хочаш падарунок узамен, дзежавейшыя, так, мои прыгожыя падарункі, я іх табе дам. Падарункі, мне показалася, што ён хоча мне яшчэ штосьці даць. Так, а ты што, мне пачыніў? Адрамантаваў мне, так, адрамантаваў. Тады як? Тады хуткае перамяшчэнне. Апошні амулет самы дарагі. Ну там, мне здаецца, можа там, таму што там 3 адзінкі, так? Але мне падавалася, што вот за першы мы 12 атрымалі, за другі 9. Ну тут 3 адзінкі, канешне, наверное, будзе дарагі з астатніх. Ну, зараз вернемся, і наша челюсть, яна упадзе на наши ноги. Не челюсть, а як-то сківіца буде, так? $15К. Ну, тоді приходьте завтра. Приходьте завтра, бо зараз будемо збирати. Хто прийшов на пантеон, я ж там підставив выключник, так, не выключник, а питальник на пантеоні, тому це я глядів як будучиню. Танчики. Тримай. Кольки. А, я не надел. Зараз. Зараз начепим на себе. Кольки там 3. Ой.
3 штучки выберем, это начепим. Боская, тримай. Калі ласка, за 1000 євро можеш мне яго вярнуць? Хоршк, смачна. Зноў ты, падарунак 15 000. Ну, як нам казалось у чаце і падказаў, што мы можам зрабіць? Мы можам вярнуцца ў тую лакацыю, дзе мы набівалі еўро, начапіць на сябе яшчэ амулет, які трохі працэнт гэта павялічвае. Нязломная скрапнасць, так? І што? І тады ісці туды. Што рабіць? Так. А как нам туди зайти? Мне здається, до станції короля треба рухатися. Станція короля, де він? Ось. Ну і будемо лічити. 300 ми можемо там набити за хвилину чи 2. Как 15 000 атрымаць, гэта 300 за хвилину, за 2, за хвилину, ну, сколько может за 2 хвилины. Будем лечить за хвилину. За хвилину, тады за 3 хвилины, за 5 хвилин мы сможем 1000 набить. Ну, может за 3 хвилины, так? Так, у меня уже сел джойпад, тут зараз переключу. За 3 хвилини 1000, тады нам патрэбна 15 на 3, амаль што 345 хвилин на тое, як 15 000 нафарміць. Ну, зразумелі, так? 15 000, ну, амаль што гадзіну мы будзем зараз бадзяцца. А колькі з тебе падае, калі на мне амулет? О, 80, нічога сабе, там нават болей будзе. Можа меней па часе. Но тут, мне здаецца, не вельмі... Тут далёка лаўца, таму тут не вельмі добра. Можна яшчэ ў Калізеі фарміць, калі тебе так цікавей. За просты, я не памятаю, за просты гэты мув. А колькі там даюць, можа, за просты? Ну там не будзе, наверное, мне здаецца, амулет працаваць, не? І ў Калізеі там мне па часе, здаецца, там даўжэй, ці не? Можна было нафарміць вось трохі тут і просто для параўнання, для гэтага інтарэсу паглядзець, колькі на Калізеі можна па часе ці. Мабыць, 1К за просты і 1, 2, 3К за складаныя. Так, трэба не памерці тут зараз мне. Зачапіўся. 1К. А во сколькі па часе ён, гэта 1К будзе? Можа, ўсё ж такі за ўвага слушна пайсці на Калізей? Зараз зробім тут круг. Ой, нават тут трохі там не хапае. До 1000. Ну, будем лечить, что 1000 у нас. Ну, и зараз глядеть, сколько это.
з амулетом по Гео. 1025 уже. Тысяча 200. Ну, 1400, так? Тут атрымліваецца, што ну, трохі болей 450. За ран где-то паўтысячы, так? Мы можем рабіць. І один круг, мне здаецца, колькі трымае па часе? 1 хвіліну, так будзе, можа? Давайте, было бы цікава, нават у меня ёсць гадзіннікі. Зараз я секундомер гэты себе запущу. Мы проводим доследование. Ой, это мадам там ляціць, я нават не заўважыў. Проводим доследование на том, над тым, як хутка фарміць у гэтай гульні гэтыя Гео. Конечно, тут яшчэ трэба з прыладамі паглядзець. На той бок трымалася. Так, ад лаўцы да лаўцы, сколькі гэта па часе? Ну, хвіліна 20 не атрымалася. Хвіліна 20 па 450. Можна было б пайсці на Клезія і паглядзець, колькі атрымлівае першая хваля. Так, а дзе? Всё роўна сёння як-то у нас чыловы гэты стрым. Чыловы парень, так, хлопчык. Калізей дурняў. Калізей дурняў, а каб да яго патрапіць, гэта трэба праз землі спадчыны, мне даецца, туды ісці і потым спускацца на гэтым, падымацца. Толькі каб параўнаць. Ради навуки, так? Гонар в науке, зараз гэта будем рабіць. Вернуться, куди нам, на землю спадщини. Землі спадщини. Нават потом телепорт там поставлю, калі ну, може будемо разумець, ці хутчэй, ці не хутчэй, будем уже вырашаць. Так, куды? Так, униз.
Так, наш лют. О, гэта выдатна, тут хуткае перамяшчэнне было зроблена. Выпрабаванні. Так, выпрабаванні тых, хто зноў таваяр дурненькі. Так, сапраўдны дурень б'ецца нават калі ўжо няма гэтай новай славы, але ёсць там грошы, так? Мы за грошы б'емся. Б'емся за грошы. А што мы... Ну я не ведаю, тут уже няма сэнсу тады. Ці ёсць. Здесь же нема. Збор гелаў. Ну там не трэба гэта. Можем начапіць на сябе ўсю гэту банду таксама. І пах дадаць. Все, мы пойдем з брыгадай туды. Можем праверыць, ці ёсць. Ёсць сэнс з гэтым так. З амулетам, ну зараз тады адзін ран так зробім, паглядзім. Загеў да ячэйкі амулеты яшчэ чыняйце. Колькі па часе? Я зайшоў, зараз тут абнулюем там секундамер, я запушчу. Так, ну будем лічыць, што 10 хвілін. Не, ну так само ж час гэта трымае праходзіць гэта. Мне здаецца, будзе з гэтымі 7 анімацыямі дакладна будзе даўжэй. Але тут яшчэ патрэбна не забіцца. Тут ворагі напрост трохі складаней будуць. А чаму вы мяне не бароніце? Бараніце мяне. Опа-на. А там яшчэ сядзяць. Ой, тут яшчэ, ну я зараз тут яшчэ з першай хвалі яшчэ і загіну. Лікавацца нечым, тут яшчэ і гэты. Ну так, паглядзелі. Пішуць, што няма сэнсу, калі пішуць, тады ўжо зразумела так. Ну, я не ведаю тут, не ведаю, як тут лепей было б з якім... здольнасцямі прайсці. Ну і праверілі, ну так. Ну, дуже небяспечна, і па часе сколькі, ўжо 2 хвіліны нават. Здаецца, першае месца было дакладна лепей, але ж мне трэба... я ж уже забраў, так? А там 1000 докладно дают, ну, 1000 в эту. Не, давайте яшчэ паспрабуем, просто погляжу яшчэ зноў па часе. Если калі 2 хвіліны 1000, тады добра, ну нам уже складана. От 1000-1024 тады, мне здаецца, нема сэнсу ісці. А я телепорт туда не поставил, треба было телепорт там поставить, добре. Ну, то довертаемся в наше фармное это место.
Бо тут более по часі будемо тривати. Так. Вертаємось туди до станції короля. Ну, мы провели это научное доследование в этом сенсе. И вырашили для себя то, что фармить все ж таки там более приємно. Там нема анімації, здається, там вороги все залежить від того, як ти хутко рухаєшся. Вороги все зрозумілі, не такі складані і так далі, так? А, у меня же нема этого сборщика налогов, податков наших. Сборщики, так, нам потрібно вверх идти. $15 тысяч. Это то место? А, это то место, где мы бодяемся. Где мы бодяемся, где мы змагаемся, так. Сядаем, так, что нам потребно? Нам потребно на сбор 2. Худкий цвік, пошкодження, можу взяти все ж таки там набування душі. А, нам треба ж гати і збирає. Нічого ти себе б'єш. Чому? А, ну тому що збор буде брати. Ну, тоді був змацнення цвіка без амулет. От тоді може немає сенсу брати гети. Під цвіком може взяти все ж таки тихопить на моцні гети чари. Тобто любіть там моцно. Тоді було б худше, мені здається. Ну, наприклад.
Тоді ніхто не допомагає мені добивати этих всіх. А, так ее ж благословение ж это. Ой, сколько тут? 3. А, тебе на 2 не хапило, а я 1 упустил вверх. Ах ты ж. Вот 3 можу ему попить. До этих не долетая. Плюс треба. Ими так само бодятся тут. Ти що б'єш так? Навіть 3. Чому навіть 3 від моцних стрелів не хапає, як повалить этого великого. І все, сьогодні будемо зараз півгодини фармитися. Мадам. Не ще чекати, покуль вся гэта... Ці наші гэтыя чари прийдуть до нас. Можна так само уварватися през нижній гэты дар, якийсь я вспомнив. І так само можна використовувати. Ой, тут навіть зачепилося. Там вниз, там вверх. Тут по обидва боки. Пригоже. Калі б я ведаў раней, я ўжо казаў, што трэба было гэтай дрэннасці ўсе захаваць, тады можна было бы там хутка ці ўсе грошы ніколі не згубляць. І анімацыя файная тут. Ніжні навіть моцно б'є так само.
Што вам яшчэ распавядаць такім чынам, таму што мы тут будзем бадзяцца яшчэ. Ого-го. Шмат часу. Пасля Hollow Knight я не ведаю, чым мы можам яшчэ заняцца, пакуль не маю думкаў пра што можна было бы яшчэ пагуляць. Пакуль ёсць час на дзённых стрымах, вот, не ведаю. Це было б цікава. Толькі прыходзя на думку, можа Disco Elysium паглядзець, тому што шмат хто раіў. Гэта трэба будзе набыць, і гульня павінна быць, мне здаецца, не такой каротенькай, а яна, мне здаецца, можа быць не каротенькая. Саме сёння ўвечары, мне здаецца, можна будзе зладзіць стрым хэллоуінскі, пагуляць у якісь таксама, можа, хоррор гульні невялічкія, там у меня ёсць набытыя. Мне хацелася пагуляць у Radio Light, мне здаецца, назва гульні. Можна было б яе паглядзець, яна таксама, это трылер-адвенчура, можа будзе цікава. Таксама і з таго, што я чытаў, учора, мне здаецца, выйшло абнаўленне на рэпу, калі хтосьці гуляе з сябрамі ў кааператыўныя відэагульні. Мне здаецца, гэта адзін з жанраў, які мне падабаецца. Гэта яны там выпусцілі гэта абнаўленне з тым, што дадалі 10 дадатковых монстраў у гульню. Мне здаецца, нават я кавалачак учора паглядзеў у другога стрымера, некалькі гэтых монстраў прышпільна выглядае, цікава, з новымі там механікамі, з размаўленнем, калі хтосьці памірае, можна таксама пачуць якісь гэтыя парады, так, памерлых сяброў. Цікавая механіка, і там яшчэ механікі па таму, што можна лазіць на сцены. Вось, было б цікава таксама паглядзець, мне здаецца, можа быць з сябрамі, як мы ладзім там кааператывы у пік ці ў рэпу на выходных, гэта паглядзець, гэта абнаўленне. Сам, мне здаецца, было абнаўленне ў фазмафобіі на хэллоуінскія гэтыя тэмы. У пік жа будзе, мне здаецца, 5 лістапада. Таксама абнаўленне, дадаюць новы біом, але я не зразумеў на біом з, мне здаецца, з леса, ці не леса. Цікава было б таксама на яго паглядзець, але там казалі, што гэта замест тропікаў дадаюць, але мне не зусім зразумела, як. Цалкам, таму што тропікі таксама было прывабная гэтая прывабны біём, прывабная мапа. Можа, гэта як з алпайнымі месамі не зрабілі. Можа, там будуць час ад часу, калі мапа будзе генерироваться, тады будуць ці тропікі, ці гэты лес новым біёмам. Вось такія вось навіны. Не знаю, яшчэ ёсць думка
Пра тое, каб зрабіць можа чэлендж на пік. Я там спытаў у беларускіх стрімераў, ці ёсць у каго жаданне гэта зрабіць. Якісь выходныя там аклікнуліся якісь стрімеры, якім гэта падабаюцца, яны таксама гуляюць у пік. Можа быць, будзе якісь таксама івэнт цікавы, калі амаль што 8 ці 9 беларускамоўных сяброў, стрімераў змогуць таксама зладзіць чэлендж у пік. Здаецца, было бы цікава на такое глядзець, таму што быў даволі файна выглядае, калі у англамоўным асяроддзі там гэтым всем гэта з'яўляецца, гэтыя чэленджы выглядаюць прышпільна, цікава, і можа для аўдыторыі таксама будзе файна гэта назіраць. Калі у вас ёсць жаданне далучыцца і вы маеце гэтыя сілу, моц, абсталяванне, каб таксама такія чэленджы рабіць ці далучацца, вы можете далучацца да Діскорду. Там з'явілася, да Діскорду іменно гэтага каналу ще на месцы, з'явілася гэты трэд, бранч на ось гэта абмеркаванне гэтых такіх вось чэленджаў. Ну і так можете далучацца ці да Діскорду, ці таксама ёсць тэлеграм-канал. Там, мне здаецца, будуць пачынацца ўжо, я буду весці анонсы з наступнага тыдню, каб не толькі праз нотыфікацыі, можа, ў Твічы, хтосьці, можа, выключае і за гэтым не сочыць. Рабіць гэтыя анонсы зручней, каму можа ў тэлеграме таксама. Там пасля стрыму, наверное, по планах будзе ў мяне схадзіць у краму, тому што нам нашы выходныя да нас будуць прыходзіць у госцікі. Мы там дамовіліся, што мы будзем гатаваць піцулі. Вось таму патрэбна будзе ў краму пайсці, каб гэтыя інгрэдыенты, усе гэтыя рэчы набыць. Пакуль вырашылі, я не ведаю, па піцах, што у нас будзе 4 сыра. Гавайская піца будзе, дакладна. Не ведаю, як вы да гэтага адносіцеся. Так, мясная і апошняя была гэта прошутто з рукалай. Вось, таму трэба будзе як-то чат GPT, мне здаецца, запытаць, каб ён гэта разладзіў на сёння на неабходныя рэчы па прадуктах, якія трэба будзе набыць. Нават калі мы тут вот формім, я з вами тут дзелюся гэтымі сваімі звычайнымі рэчамі штодзённымі. Ну, амаль што мы ўжо 6 тысяч так набылі, і гэта амаль што 1/3 таго, што нам патрэбна. Ну, ось яшчэ, можа, 20 хвілін, можа, у нас трымаецца. Ой, тут я нараз моцна забіў мяне тут, звычайна. Гэта тень, яна не ляціць праз увесь гэты
экран, я нават не буду з вами тут рызыкаваць, пайду сябе зноў на лаўцу. Яшчэ з прышпільных навін, мне здаецца, з'явілася гульня, ну, это для тых, для аматараў, хто там любіць пік, або репу, або Little Company, фазмафобію, на кшталт, што там яшчэ было. Такі кааператыў, там можа Black Rooms. Выйшла, я не ведаю, бачылі ці не, там такі файны сеттинг, сімулятор кемпінгу. Я не памятаю, як яна дакладна завецца, але ж зараз вельмі Steam яе далей прадвігае і выглядае таксама вельмі файна, калі ёсць з кім на такія прыгоды прайсці. Але ж мне трохі гэта не падабаецца, што там можа быць якаясь такая складанасць у тым, што трэба ўсё ж такі рабіць гэтыя там рамонты дарог. Но ўсё цэлым там весь сеттинг, ён такі весь яскравы і утульны і цікавы. В кемпінге прайсці, мне здаецца, там шмат чаго можа быць файнага і цікавага і смешнага. Яшчэ недавно пачалі глядзець па анімешках, мне здаецца, One Punch Man. Не ведаю па ўражаннях. Цікава, як заўсёды там. Ну, у параўнанні там з першым сезонам. Канешне, мне здаецца, гэта невялічкі даўнгрэйд, але ж самі гэтымі мафі з One Punch Man і гэты весь сусвет з гэтым сеттингам вельмі прышпільны. Адно толькі, што ўсе там скардзіліся на моманты именно з гэтай данной анімацыі, што не зрабілі там, ёсць адзін момант, дзе нават наўпрост гэты галоўны там антыгерой ідзе і няма ніякай анімацыі. Все пытаюсь, на што тады гэтыя грошы ўсе ідуць па вырабніцтву і малёўцы. Не зацепило того другого.
Вера, так. І 7700, это майже что полова, так? Вот пес, что мне зашипился.
Там. З ніжейшим ударом грипнув. Ні, ти ще не помер. 3. Можна зробити так само зробити челендж без пошкодження, пробувати пройти. Зараз спробуємо. Ех, не тримався. Спробуємо наступним разом тоді. Ну что, віншую вас с 10 тисячами патерок, на які ви нічого не купите сьогодні. А, не тримався одну. А з додатковими 5 тисячами з брюшка ви отримаєте амулет, який не буде отримувати шкоди і розбиватися. Ті ламатися.
Збіг. Збіг у яму. Шесть. Нам засталося уже не шмат. Ще 5 хвилин, здається, і все. Так, тут не загибать.
Извини. Мы выходим из метро, когда мы идем в сторону движения поезда, или от стороны движения. Вот когда мы с Молчин приезжаем со стороны центра. Ну, я не ведаю. Я не знаю. Ну, який бок істи? Да. А, ми коли йдемо. А, ми йдемо по на керунку руха до Кабату. В сторону движения поезда. Так. Ну, я докладно пам'ятаю, що ми виходимо з метро. Едь. Ну все, сам что Треба більше золота. Треба більше каменю. Треба більше нафти, так? Болей. Усього нема що зосталося jeszcze кольки. 2000. Экспедицию за пантеон не треба буде платити за уход, за всякі гэты інтертеймент, які внутрі. Ці потрібні богам гроші. Питання риторичне. Ну, было смешно зараз где-нибудь померти, и потом еще... Ой. Вот что я готов слых. Сказал.
Нам осталося три рани. Оп, оп. Калісьці яшчэ было так, калі можна было выкарыстоўваць. Здаецца, была такая праграма ці Quick Money, ці God Money, ці штосьці гэтым звязана, дзе можна было ў розных гульнях сябе. Дакладна, што я памятаю, ці Most Wanted, Need for Speed, ці дзесьці яшчэ набываць гэтыя грошыкі. Сябе чыты гэтыя дадаваць. Можа было гэта ў GTA Vice City ці San Andreas, уже не памятаю. Ну што, апошні ран. Ой, я помилился, не апошні. Яшчэ будзе адзін. Ау. Ну, амаль што. Зараз тады сядзем, яшчэ прабяжымся знізу і можам вяртацца. Ой, ну все, так, 55, 56. Вяртаемся да мадам з нашымі гэтымі. Неяк папрацавалі на сапраўднай працы.
Наша ставка за паўгадзіны 15 тысяч, ці гадзіна была. Яшчэ. Так, трымайцеся, мои честно заработанные патерки. Знову ты. Якая же сквапность до подарунка, миленький небарачка. Давай свой я дам тебе твой подарунок. Так, ну давай, ось все 15 у меня есть. Але ты на жуку гойсаешь. Вітанки от шпатейта, Вітусі. Так. Мы еще вот тут пропрацевали его, набылись у меня зломная сила. Моц. Узмацнение ладальника павялічвае шкоду, якую націсквае цік. Вось гэта насапраўдна будзе цікава, добра атрымаць. І што тады? І што вы себе думаете? Мы идем тады до пантеона. Пантеон, мне здаецца, зараз яшчэ раз пагляджу, так всякие гэтай піны прыбяру. Ён лакуецца у яме хлама, так? Калі я разумею. Добра. А вось тут таксама, што тут ёсць якісь... Можа квест, не квест, незразумелы. Пачакайце, а можна я у бездань хутка збегаю? Пагляджу, ці амулет у чорным гэтым стане, ён не адчыняе там брамы? Таксама. Конечно, бы кадалось не подсказаў, но во што там яны зачынілі. Усё гэта зрабілі. Але ж... Зараз просто цікава, там же было месца, дзе не згуляла яно, і ці... Я не памятаю ўжо добра. Мы просто зараз хутенька туды збегаем, паглядзім, што там нічога ўсё ж такі... ну гэта трэба яшчэ будзе амулет гэты на сябе начапіць. Ці таксама штосьці там можна прайсці, ці не. Бо таксама ёсць гэтае месца, яно... Пакуль мы не ведаем, што яно згуляла, а яно пакуль не згуляла. І потым тады да пантеона будзем крочыць. Ну ён надзета ў сердце пустэчы, яно заўсёды з намі, так? Угу. Так, бездань. Бездань, як нам хутенька тут проляцець, на шипы бы не попасть. Не кажите, гэта услых. Ой, а тут... Было б цікава тут імчугу гэтую зрабіць. Даш униз. Да я не зачапляўся, ну і... Вось ты вы какие усе... Урадоты, так, урадоты. Ну, этот... Все равно поклали тут шипы в самом низе. Так, бежим.
Це наш лайтхаус тут стоїть. Лайтхаус, а далей. Ён яшчэ нам яшчэ і свеціць, працуе. Про якое месца я казаў? Про месца, якое тут ёсць. Не про гэта месца, про... Там же ёсць намек схаваны таямнічы праход, ну як таямнічы, вось тут, так? А, ну ось і тут бар'ер нават ёсць. Ну ён быў тут? Вось, глядзець. Адбітак бездані, якой далі форму. Ну от чамусьці тут, як-то яны ўсё ж такі зрабілі тут. Невядома, трэба на рэддіце пачытаць, можа хтосьці ведае, як гэта таксама можна адчыніць. Можа, нельга тут адчыняць. Добра, а с амулетом есть что у нас яшчэ такое дакладна? Можа, вось гэты дзіця Грыма мог бы адчыніць гэта? Можа і не. Добра, тады вяртаемся, ідзем да пантэона. Паглядзім, што гэта такое, як яго есці, ці можна намацаваць гэта на бутерброд, ці нельга. Пантэон у нас будзе дакладна дзе? Я ўжо казаў, там дзе гара хлама, а каб да гары хлама гэтай дайсці, гэта мы павінны праз... Ой, там таксама ж ёсць гэты праход. А, ну пойдзем да караля станцыі, или можа даже да горада Селё, гэта да складоў. Пойдем до складов, спустимся вниз, и там будет это место. Это городские склады. Я сподіваюся, там лавця є у пантеоні? Чи ми будемо там голенькі? Так. Ніжей. Пропустите меня, мне без чарги. Так, вядома, ёсць. Это прышпільна. Такое нам трэба, так... Так, лаўца. Такая лаўца. А, ну вось мы ж пусціліся. Мы ж пусціліся. І я ведаю, што там ёсць разрубныя пусткі, так? Можна прайсці. Глядзеў, што нема гева, я думаю, дзе всё гева? Куды яно ўсё прапала, а мне ніколі не было. Аблупілі як ліпку. Вось гэта таксама, вось смактуха пустэльніца, яна таксама тут сядзіць, але, мне здаецца, не згуляла. Нам трэба ніжэй, так? І калі я памятаю,
гэта месца. Опана. Так, і ось ми на ямі хлама. Тут есть пантеон. Мы зайшли, что тут у нас облачки. Як воно виглядає тут, що тут якась бездань. Дом Божий. Раночки. Поклонитесь. Ой, простите, я тут пришел за этим смердючим. Ну, я с этой звезды приехал. А ну ось лавці есть. Так, приберем, чтобы тут не было, не пахло. Паха не было. Некоторые персонажи просто для лора там ты про это и заховываются. Разумел. Так, а что тут? А куди? Так, лавцу мы знайшли. А тут так само. Ой. Ой, что это? Пантеон мудреца. Шукає Бога багаття і сили. Обмежування. Цвік, оболонка, амулета, душа. Ну ось, я коли заходив перший раз, мені здавалося, що тут можна обмежовувати, гэта для себе челленджі робити, але якщо можна, наприклад, з усіми, так? Це все заставити і таким чином змагатися ось гэтими аренами. Так, тут так само чиняється. Ми всіх богов там знайшли-то. Пантеон мастака. Там так само есть обмежевание. Ну что, почнем тогда глядеть, что тут. Так, можно все покинуть. Я думаю, вот что они там это обмежевание додали. Ну, это здається, что кому мало тогда еще можете себе обмежовывать у гэтым всем, робить себе этот челлендж. И там уже людям, не знаю, не ведаю, кульки по годинами буду все это робить. А что мы можем себе тут покласть? Геозбор уже нам не треба, можна узмацнити цвік, наприклад. Коли він не стрымліваецца, хуткі цвік, стрымліваць гэта. І можа, я не ведаю, на лікаванні шпоры, вось плёць. А можа гэтага... там не хопіць, там 2 адзінкі трэба. Ну, шарамі пакуль не пойдзем, можна вось сабе взяць гэтую жывёліну, дзіця Грыма, хай ляціць, можа дапаможа якімсьці чынам нам, і ўзяць, напрыклад, паха, да? Пах. Смердеть. Смердеть, каб нас чулі, што мы ідзем. Пантеон гаспадара. Шукай богоў цвіка і панцыра. Шукай... Они яшчэ так іх падзялілі так, што ёсць богі, у якіх ёсць меч, цвік і панцырная балонка. Гаспадары. Ой, ну все, погнали. Погнали глядзець. Што гэта такое? Ой, я памятаю, гэта хто? Стамух король. Он кричит только. Он еще летает. Ой, так коли мы одного тут забьем, да и все тогда. Пройдем, мне здається, это же не самый складанный ворог тут. Смеялся я внутри себе. Ведаючи, что тут буде жапень. Подиходь, ну що ти тут? О, ну ми тут зараз заїдемо. Трохи нудно, що він тут не такое шмат.
А ти б'єш його чи ні? Чи ти на працовки? Ну все, мы забили. Все, патон скончений. Ні, тут не дається тут шерах. О, я пам'ятаю этого. Это флешбеки пришли. Вьетнамские. А у меня же змацненный цвик, так? Коли есть излишки души, треба їх тебе трохи тут набивати, де магчимость ёсць лікуватися. Тут худшее атрымалася. Хто далей? О, гэта мой самый фальшивый рыцар, самый нелюбленный гэты чел. Так само с ним шмат бадзяліся. Здаецца, мы выкарыстоўвалі магію з ім. Ну, але он тут повольно рухается. А, ты будешь там три фазы, так, у тебя? Нават коли тебя бьешь, ты не можешь магчимость душу набывать, потому что ты у оболонца. Ау. Ой. Ой. Нават твой молоточек не такі моцны. Мы сегодня что, поглядим всех ворогов туды, что? Ну, это я так, конечно, упевнено сказал, але ж, конечно, докладно это не будет так. Бо это пакуль самый легкий узровень. Чистый иншум огромный. Огромный. Но вот не великий, а огромный. Вот ты еще прыгаешь. Ау. Так, ён пакуль не падабаецца, тому що ён тут на мяне заўсёды наскоквае. Хто бяжыць? Разбегліся. Так, хто наступны? Гарнет? Ну... А чаму тебя записали у нескладанной вороги? Ты ж имба. Так, с тобой турбовлажливо. Бо ты можешь. Все? Ну, ты поликоваться ты не поспел. Что, я перемог усіх? Навошта мне тут адпачыць далі? А, гэта восстанавливает жыццё? Ой, туда не трэба было душу траціць. Тут такі горб, я такого не памятаю. Это шусціновая? Тут новые вороги есть. Капец. Ого. Ну это складание захарнет. Чи був такий, ні? Чи я не знайшов?
Вот это я помню, баронцу Бруду. Ау. Как моцно ви б'єте, не? Ой, ще б'єш не тут. Мені потрібно трохи... Не подиходь. Ну гэта не хуткі, гэта яшчэ не хуткі той. Той був в складанні. Нават 5 разоў яго пабілі. Калі ён шмат стрымліваў. Ой, вояр души. Вояр души это мой самый неулюбленный чел, який телепортується. Завсёды телепортується на той час. Потрібен. На тебе. И доставать можно только у Хогвартса. А ты что робишь? Где зараз знаходишься? Где зараз блукаешь? Так, куди? Ой, это жливый пяшун. Жливый пяшун. Який б'є своими этими коготочками. Тільки просто може хуткі этой рухне. Ой, ты на меня не скокнул. Коли ты помрешь его? Лякуємося з этой анімації. Хто наступний? Богошукальниця. На што паўзеш ты ў гэты пантэон, нікчэмнасць? Шум тваіх вагінанняў стварае вялікі разлад. Вагінанняў. Прабачце, выгінанняў. Я такого слова просто не сустракаў. І ён заглушае боскі водгалас, на які мы настройваемся. Ці ты наважваешься разладить нашу священную мэту, ці тое зайздросціць штурхае цябе на такое шаленство. Мы будем молиться, каб боги гэтага королевства покарали тебе, стерли и цалком знішчылі цябе. Угу. Ну, меня тут не сустрэлі, мне здаецца. Паўзі і далей нікчэмнасці, няхай боги цалком знішчаць цябе. Ну, мы прыйшлі якуюсь гэту дзяржаўную установу, так? Добра, пайшлі тады. Накручалі на нас. О, мастер Цикаль, здорово. Ты яшчэ біцца будзеш са мной? Не трэба. Не трэба майстра, мы с тобой одной крыві. Ой, я так і ведаў, што на пол экрана будзеш лётаць. Не трэба было... Я не ведаю, што. Ой, помираю, ой, помираю. Браты Ороды Мато. Так у них было штрих, браты, не? Чому тут два? Ой, коли два ворога, это зусім уже. Ой, ще коли вертольоти тоді. Ой, я не ведаю, як тут вийти.
вони зараз мене заб'ють. Бо вони майстри, а мне... А я не ведаю, як рухатися тут. А чому ви на державну установу то працюєте? Крикнул я, зрозуміють, що я не змогу позбегнуть этого. Так кольки, ну то по часі, то нічого собі, хто працює? Хто працює? Я не ведаю, хто працює. Тільки це питання до чату, хто працює зараз. Я відпочинку, але сьогодні ходив на працю. Угу. Ой, так это спочатку все робіть. Ви що? Зараз ладно, ще раз поспробуємо. Ну і може би на наступному тижні, я не ведаю. В этой пантеон проходить. Ставьте +1, потому что у меня нету голосовалки. Кому, кто хочет, чтобы мы пантеон проходили. А, Вячеслав сказал, чему вы працуете на державную установу. Но это не про тех, кто в чате, а про тех, кто там меня только что забил, так, майстри, потому что мне здається, ось пантеон это про державную установу, яка... Ой, тут мене забили мене тут хутко. Так, я працюю у державній установі. Чорт. Это не долічиться до тих, хто участнику, тому що ми ж тут это все парановуємо. Ну, в этом всем сусвете. Все, пішло там, пішла жара в чаті. Попрацює, де працює, скільки заробляє, грошей, скільки змог винести. Павук супротив литовського ураду. Будемо вірити. Ми зараз проти ураду пантеона. Нам не зрозуміло, чому тут усі забінтовані ходять. Може, треба було 2 одинки покласти, тут ще де можна було лікуватися, може би це нас вирятовувало тут лепій. Ну, самому приємно гэта ось гэта муха. А павук у дзяржаўным это парку працуе ці ў прыватным? А, гэта проста чуў, дзе павук казаў, што ён працуе гэтым кіроўцам аўтобуса ці тралейбуса, я не памятаю. Поспеем мы себе трохи тут 200 тьме.
І пакуль самыя складаныя былі майстры, так? Алексей Усяслав Базилевич. Як гучыць? Мне здаецца, што так. Базилевич. Базилевич таму, што базу кажуць, ці таму, што бацька быў Базыль. Што за імя такое? Не, я просто не чуў, можа такое ёсць. Прибег до мяне. Базилевич гэта можа фамілія, так? Я ведаю, можа ты базилик любіш. Но базилик ніхто не любіць. Базилик. Базилики так. Так, было бы добре тут відхилитися трохи. Але мене все завсюди б'є. Знову б'є. Дайте трохи здоров'яться тут набить. Так, что все новое тут не писали, эти базилики, так, базилики. Лауца будет? Где лауца? Ой, Харнет будет. Харнет, да поможи мне с этим, со здоровьем трохи. Дякую. Гэтага махнатага боса я не сустракаў яшчэ. Ну, он зеленым шляхом, мне здаецца, там дзесьці схаваны. Харнет, не надо, не забивай. Колясочка, ой-ой-ой. А там після я, мне здається, буде лауца, ну, може потривати трохи. Їх нема. Прийшла в мою вонь. Только я вот думаю полячиться, а ты вот... Так, а чаму Харнет як аса перакладзена? Шэршань же, так? А гэта слова по мультику тачки вывучыў, шэршань. Я не ведаю, чаму перакладалі. Ну так перакладалі. І на гэтым дзякуй. Ой. Роб гэты. Так, трэба атрымаць здароўе, хаваць яго да гэтых майстроў. Але я ўжо
Мені, здається, на дурня трохи пощастило. А зараз мені щастить болі. Може, тому що складано фемінітив утворити від шершеня, шершенька. Шершеня, это не то ему. Ну і сапраўды. А чого він подлез сюди? Чершанючка, то ну так само гучить. Гэта как маленькая. Можно было шершень джемшина. Или господыня. Ты надоел. Чершанка. Шеляфан. Угу. Шершень вумен. Ваяр. Пасля пасля ваяра там яшчэ непрыемны. А там же гэта будзе пантэон, будзе нам казаць службовы, што мы тут, каб мы забіліся самі так. Як там могли бы и лапцу там покласти? Спочатку-то не поклали лапцу, а там не поклали. А у меня худкий цвик. Еще худкий цвик. Першчун. З пішчуном мне заўсёды было складана. Не разумеў, куды тут бегчы ад яго, напрыклад, і цвік зараз невялікі. Складана видим. Ну, толькі на здароўе гэта атрымліваць праз хуткі рух. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну ось две волны мы пройшли, и потом нам бьют нас болюче. Так, ну ты так само кажешь, что то самое. Лаўцу бы тут поклала мне, я б тут яшчэ адзінкі себе підтримав трохи. Майстер цвіка ора. Я не люблю, коли два ворога, а потім з'являються. Ну, так я не ведаю, коли бити. Треба знайти місце, коли... А, ну ось він біжить, ось в этом може момент. І ось в этом момент не поспіваю. Не поспіваю лікуватися. Ось він приходить. Коли він біжить, може бути. Ой, ну зараз забився. Весь момент з этой анімації.
Так, один уже летит. Ну, здається, я перший раз неблаго я ще справився з таким. А зараз я не розумію. Ой, я не поспів. Йо! Міні-прикт скіт йо вітаночки. Таночки, hello there. Коли ви кажете по-ангельську, if you speaking in the English. WhatsApp, так, я не ведаю, мне бы не хапае заўсёды гэтага здаровіцца, не хапае, можа трохі себе прыбраць, якісь-то прылады змяніць. А вот когда сказаў, што гэты першы пантэён я самы лёгкі, мне уже складана. Это была лаўца, не в гэтым боце. Это ўсё гульні для гэтых. Ну, зразумелі. Для мамкіных подругу другу сябра дзіцяці. Так, а тут мы яшчэ не бадзяліся, давайте спачатку пойдем. А дзе лаўца тут была дзесь? Тады вот это я хлопца мне не зразумела, чаму мы его взяли с собой. Две адзінкі спрабаваць. Будзе ли это там месца, каб гэта рабіць? У нас ёсць хуткі цвік, аднаўленне, зломная сила. Можа доўгі цвік узяць замест лікавання роўна. Спрабаваць доўгім цвіком. Яшчэ одна адзінка застанецца. На што-небудзь, ну, пашкоджанне можа на якое дадатковае. Ці калі лікуешся, можа на споры. Не, можа вось гэта возьме. Але я буду гэта затрымаць цябе. Ворагі не вялікія, вакол не б'юць, не, тады лучше спор. Лепей споры тады. Ну, можна яшчэ раз гэты выклік зрабіць. Ну, мне здаецца, што цікава, што там будзе далей по пантэону. Можна паспрабаваць пантэон гэта прайсці, прахадзіць тады яшчэ на наступным тыдні мы паглядзім, што там яшчэ хавае ён. Ну, падыдзі. Ау. Что магия бить? Я думаю, ты будешь лететь. Наприклад, ось так. Не поспів. Давай ще. Ну, проблема з пантеоном, що тут по ворогах, що вони одни, а не то, що вони там лучше на тебе летять. Щоб довже пішло, мені здається.
Ты мухой. Ну, это мой самый улюбленный тут отвечал. Можно вот еще подновиться себе тут, коли він там бадяється. Будем его пузика чесать. Так, а без этого узмацнення я не веду, сколько там цвіком треба було биться з ними всіми. Оп. Что робишь? Мохнатый жук. Мшистый имчун. Имчин, имчун, это як имчицы, так, які хутко рухаються, ну? То веде. Имшистый, тому що ён у листьях весь. Это я меня придавил своим пузиком. Тут разлетаются, я памятаю. То есть они, они не бьются. Ничего, Харнет. Чисто у клинч пошел. Так, это Хорб. И вот я не помню, это Хорб был у Гульни тени. Здесь. По локации, но по его выгляду не зрозумеешь. Оборонца бруду. Кидає у нас всякі смачні грязь, бруд. Ну просто так само у клінч пішли. Тут это працює покуль. Я впевнений, що здесь оно вже не буде працювати. Так, коли був на стрімі Ендлер Альфа, і він там з лицом коли гуляв, і він казав, що йому не подобалася гульня головна, тому що складана, і потім він сказав, що є
Мне здаецца, была здольнасць з гэтым ударам уніз, а ён увогуле там шмат всього праходзіў без гэтага удару уніз. Я такі думаю, блин, гэта ж як з адной рукой гуляць. Які скіловы тады Ральф увогуле па платформінгам, калі ён так робіць. І калі ён так рабіў. Не забивай, не забивай. Не забивай. Поспел отойти. Сколько по тебе еще бить? Было бы еще файно подлікувати. А, ну ось зараз гэты хлопцы. Пойду с ними по гутару. Ой. Чому я тут? Так, треба место знести. Ты будешь до меня лететь с полкрана? Зараз, не? Не. Калі. Ой, увогуле не трапляю, увогуле не розумію рухаў. Ну, я нават не паспяваю тут. Ой, зараз паспеў. Ну, калі ён адскокнуў. Ну, що, гамон. Ну, тут, здається, мені треба концентруватися на бойці, нежели на лікуванні знову. Давайте я ще раз спробую. Можна особливо босів троїть. Особливо босів. А, я зрозумів. Можна не праз гэты челендж ісці, а ёсць там, дзе наўпрост, так, ісці, змагацца, каб перамагчы. О, ну гэта была добрая думка, так, каб натрэніцца спачатку, так, каб праходзіць, разумееце, а потым ужо ісці да доўгі гэты ран, тому што ты тут уже разумееш, як прыходзіць. Ну, хай мяне заб'юць тады. Так, але гэта не залічыцца ў пантеон. Ну, вядома, што гэта не будзе залічвацца. А дзе гэтае месца? Мне здаецца, яно далей ось тут дзесьці, так? А гэта, каб, мне здаецца, усе пантеоны. Гэта 1, 2, 3. Адчыніць там. Ну, зараз паглядзім на братоў гэтых, на майстроў. Можна будзе з імі асобна пазмагацца, а потым можна было пайсці на пантеон. А тут, мне здаецца, усе гэтыя ворагі, так? Ваяр душы. Можна яго тут перамагчы, узмацнён гэтага мы ведаем. Во, гэта яны? Портавы рыцар. Ну, тут 3 іх. А, можа, гэта не тыя. Іх 3 нават. Можа, гэта яны былі, так? Бо мы только 2 паглядзелі, а там 3 гэтых... Ой, гэта што? А, не, 8, не? А, Ора де Мато 8 настроены. Давайте поглядим. Спробуем з імі, може, тут як-то потрениться.
Чомусь ще хітбокс у них якийсь странний. Я не трапляю по... А видать би ще які там увогулі всі гэты боги, яшчэ каб після гэтых братоў таксама разумець, хто там яшчэ ёсць. Пакуль не пройдеш, не даведаешься, хто наступны. Ну. Давай ще. Ты вельмі павольна паварочваешься, тут можна гэтым карыстацца, мне здаецца, калі ты б'еш, тут за спины треба яшчэ адбегчы тут. І таким чынам хутка іх біць. І галоўна, мне здаецца, аднаго. Так, адыходзім. І адыходзім. Ну і зверху таксама. Ой, вертолет пішов. Ну і що раз тоді? Тут ще узняти є, узнати гэта ўзровень, гэта калі б две адзінкі яны б'юць. Ну, это можно тут офлайн, сдается, контент пробить, биться вечерами, насолодживаться. Вечеры так. Ну, мы забили, другие подпомстил. Не знайти просто би хуткі шлях до їх забиття. Ми пробачте. З одним, мені здається, ми добре змагаємося поки що. Ну як? Щось не вельми пішло. Такое.
Я сказав, гэта ўслых, так? Таму і гэта не спраўдзілася. Я нават толькі на 3 адзінкі паспею падлячыцца. Калі б яны яшчэ ўверх не скокалі, было лягчэй. Так, ты ляціш. Мне не трэба было, мне здаецца, падымацца. Далячыцца, пакуль я магу гэта рабіць. Бо вось да гэтага моманту. Все, я тебя зарублю зараз. Як казав, кім платять за раки, будем рубить. Тобі ще не льотав би по всій мапі, тоді було б приємно. Один пробегает, другие отскокивают, так? Я спробую лікуватися, і вони дуреють. Ну, тут навіть не поспів. Ой, не зрозуміло, ну, другий на білсет використовують якісь. Гэта самый моцный, які у нас есть, уже не самый моцный. Можно просто быть более уважливым, не ісці ось на гэтые все клинчи, як я люблю гэта рабіць. Та трохи тут ось не треба було, може. Ось коли ви так Маша діє, тоді можна тут со спини подійти. І ось в ці моменти треба як-то їх не трапляти. Та ти ведаєш, що я там стою? Так, один бьет бульти, так, один прыгает. Ось, прыгает. Сам прыгая, бить-то будете. Ну, я бачу, что ты бежишь, я не поспел чему-то залезть. Это у них двойные ветви. Один раз можно ударить и сойти. Так можем. Мянился трохи. Ну, притиснули еще. Что подбег? Ну, что подбег. Ой.
Ой, ну пакуль адзін б'е, другі забівае. Добра, давайте, можа, тады сёння на гэтым скончым. Шмат сёння таксама паглядзелі, узялі такім чынам амулет. Сіні апошні, набылі еў шмат, бадзяліся, адпачывалі, рабілі гэты еў сябе. І такім чынам сабралі гэты весь сет. Зараз вось прыйшлі да гэтага пантэона. Мне здаецца, на наступным тыдні будзем праходзіць пантэон. Можа, первыя вось гэтыя паглядзім, наколькі яны складаныя. Выглядае, што можа пры добрым сетапе можна таксама хуценька гэта прайсці і трохі, калі б скіла таксама набыць, з гэтым прызвычаіцца. А вам дзякуй, што былі на стрыме, пісалі ў чацік. Такім чынам адпачывайце, гатоўцеся да Хэллоуіна, бадзяйцеся, і буду вас чакаць. І тады да сустрэчы. А мы можам таксама паглядзець, і хтосьці зараз у нас працуе і адпачывае у той жа час зараз на стрымах. У нас есть Шагрэль, я не ведаю, што ён там робіць. Они нават гуляюць у якісь-то хорар-гульні, жудасны стрым, вось святочны. Мне здаецца, што можна было пайсці зараз да Шагрэля. Дзякуйце Славу Мэдисон. Так, Мэдисон. Так, зараз у меня будзе чуць 2 разы, таму што я зайшоў на Twitch з кампутера. Так. І паехалі. Шагрэль. Бай. Ну все. Тады вас віншую. Пакуль, так, усім пакуль, хто ведае гэты мем. Всех вас цалую і завітвайце, можа ўвечары яшчэ сустрэнемся, а можа і не. Ешце цукеркі, адпачывайце, пабачымся.